Добрый дзень, мои любыя сябры. Сёння ў нас яшчэ адна цудоўная, чароўная гісторыя з кнігі Алены Масла «Каляды схроснай». Я, канешне, не магу прачытаць вам усю кніжку, ды гэта не такую мэту перад сабой стаўлю. Я хачу, каб вы набылі гэту кніжку або ў кнігарні, або ў бібліятэках і абавязкова яе прачыталі са сваімі дзеткамі, с унукамі, таму што яна такая кніжка для сямейнага, каляднага, навагодняга чытання. Я не пачытала вам яшчэ тую гісторыю, як стварала дзяўчынка разам з хроснай салодкія прысмакі з цукровага пяску, як яны ў сваёй кватэры устроілі гарналыжны курорт, гэта вельмі цікавая гісторыя. Як да Вікі завітаў Дзед Мароз, але яна нешта так спужалася, можа, дзяўчынка, маленькая ж яшчэ дашкольніца, і схавалася пад ложак, і так і не выйшла, пакуль Дзед Мароз быў у іх кватэры. Як у іхняй кватэры ажывалі плюшавыя цацкі. Як яны той шарф з воблачка выкарысталі. Я пачытаю вам одну гісторыю, якая называется «Как я училась творить чудеса». «Дорогая крестная, когда я подрасту, ты научишь меня делать чудеса? Ну, хоть немножечко», – спросила я, твердо решив, что когда-нибудь стану профессиональной волшебницей. «Зачем так долго ждать? Начнем прямо сейчас», – с готовностью отозвалась крестная. «И постараемся не немножечко, а на полную катушку». Во дворе ребятишки катались на санках с горки. «Вот для них ты сейчас и сотворишь праздник», – сказала она мне. «Но у меня совсем ничегошеньки нет», – растерянно развела руками я. «Пустяки», – сказала крестная. «Для хорошего волшебства годятся любые подручные средства. Загляни на нижнюю полку в шкафу, нет ли там чего-нибудь такого подходящего». На полке стояла пара обуви, лежал моток белевой веревки и картонная коробка. «Ну-ка, открой ее», – велела крестная. В коробке оказались разноцветные воздушные шары. Мы с крестной стали надувать их и тули до тех пор, пока не заполнили этими шариками комнату до самого потолка. А теперь подумай, может ли из этой кучи шаров получиться хотя бы маленькое чудо? От восторга я бросилась на шею крестной. «Огромное, огромное чудо!» – закричала я и захлопала в ладоши. «Если сбросить эту красоту вниз прямо на малышню!» «О, ты талантливая ученица! Я это знала всегда!» – улыбнулась крестная. «Мы именно так и поступим». Она опять убрала с подоконника свои любимые цветы, потом распахнула настежь окно и дунула на шары, как настоящий ураган. И шары все до одного вылетели из комнаты. От неожиданности малыши внизу раскрыли рты. Остановились все прохожие, все машины, которым довелось видеть первое сотворенное мною чудо. На фоне сверкающего снега и холодного синего неба в лучах солнца разноцветные шары парили, как сбывшиеся мечты о самом прекрасном. Малыши ловили их и сжимали в своих ручонках, прижимали к груди, их красные щечки сияли от счастья. Они бросали на горки свои санки и лыжи и бежали разносить шары по квартирам. А потом в городе еще долго говорили про необыкновенный шариковый обвал. О нем даже в теленовостях рассказывали и заинтересовались в каком-то научно-исследовательском институте. А мы с крестной улыбались. Разгадка этого таинственного явления была известна только нам. Такая история. Хочу сказать, что книжка заканчивается прыгожа. До дзяўчынкі Вікі на крылатым пегасе пролетае тата і забірае яе з сабой дадому, дзе іх чакаюць мама, тата, дзядулі, бабулі, якія ўжо паправіліся. Вось такая жизнесцвярджальная гісторыя, што у калядныя, у навагоднія дні, у гэтыя святочныя дні абавязкова адбываюцца цуды, толькі трэба ў іх калі-небудзь верыць, а калі-небудзь нават і ствараць самім. Я вам пакажу ілюстрацыю вось гэтых прыгожых
шарыкаў, якія накалдавала Віка для дзетак. І вы ведаеце, я нават сама загарэлася гэтай ідэяй вось такую ж зрабіць такое цуда для маленькіх жыхароў свайго двара. Яшчэ раз вам напамінаю, кніжка беларускай казачніцы Алены Масла. Ну, ці Рождество скрёснай, або каляды скрёснай. Неважна, на якой мове вы будзеце яе чытаць, галоўнае, што я вельмі раю набыць вам яе ў сваю хатнюю бібліятэку і чытаць яе кожны снежаньскі або студзеньскі вечар. А яшчэ хачу сказаць, што за гэты час, калі я пазнаёмілася з гэтай кніжкай, адбыліся вельмі цікавыя падзеі. Пісьменніца даслала асабіста мне ў падарунак вось такія прыгожыя паштовачкі, якія створаны вельмі таленавітым мастаком Уладзімірам Даўгяла да гэтай кніжкі. Паштовачкі вельмі прыгожыя. Я іх так берагу, некаторыя з вас іх вам пакажу. Вось такі прыгожы перадкалядны вечар, цёплы такі, дзе свеціцца аганёк. Вось той самы анёл, які пратрубіў благую вестку аб нараджэнні Хрыстовым. Вось тая ілюстрацыя, калі дзяўчынка Віка схавалася ад дзядулі Мароза. Ну, трошкі забаялася нешта яго. А вось гісторыя, калі дзяўчынка наматвае хмарку на клубок. А вось гэта дзеткі, якія весяляцца, радуюцца снегу першаму зімоваму. Ну і яшчэ так шмат прыгожых ілюстрацый. Вось такая прыгожая таксама месяцовая такі ілюстрацыя да кніжкі, калі месяц начны, скажем, калядны. А вось гэта першы той чалавек, які катаўся на санках з той, з кватэры кроснай, якую у нас стварыла такую магчымасць спускацца з 16-го паверха прама на вуліцу. А як гэта адбывалася, вы пачытайце самі гэту гісторыю. Вось такі яшчэ анёл ёсць прыгожы. А вось калі цацкі плюшавыя ажываюць, яны каля краваткі, каля ложка Вікі пасяліліся. Ну і розныя яшчэ прыгожыя ілюстрацыі, якія, скажем так, я іх пераглядаю вельмі часта. Яны ствараюць добры настрой, садзейнічаюць стварэнню такога навагодняга настрою. Я вам вельмі дзякую і вельмі спадзяюся, што мы ўсе спадзяёмся, што кнігу Алены Масла «Каляды скроснай» будзе выдадзена на беларускай мове, таму што яна стала рарытэтам. Яе ў кнігарнях немагчыма купіць, толькі яшчэ ў бібліятэках, дзе-нідзе яна ёсць, там, дзе яна яшчэ не згубілася нашымі чытачамі. Дзякую вам за ўвагу. Жадаю вам здзяйснення ўсіх навагодніх жаданняў, мараў. І няхай у кожнага з нас будзе свой ангел-ахоўнік. Вось гэтага ангела я стварыла сама ў мінулым годзе на пасяджэнні ў бібліятэцы. Я вельмі ім даражу і спадзяюся, што ён з'яўляецца і будзе з'яўляцца маім ангелам-ахоўнікам, ангелам-ахоўнікам маёй сям'і. Я развітваюся з вамі і чакаю вас на канале «Казкі на канапе», бо казкі ж не заканчваюцца, яны прадаўжаюцца. Дзякую.